Вітаю вас, шановныя сябры! З вами даследчык беларускай ваеннай гісторыі Віталь Чырвінскі. Віншую ўсіх нас са значным папаўненнем нашых шэрагаў. Колькасць падпісчыкаў ужо пераваліла за круглую лічбу 10 000 і працягвае павялічвацца. Але для мяне галоўнае нават не гэтыя лічбы, а тое, што да нашай аўдыторыі далучаецца ўсё больш і больш беларускіх вайскоўцаў. Ну, а за проста шалёную падтрымку, якую я адчуваю зараз, усім вам шчыры дзякуй. За падтрымку ў каментарыях, за падтрымку матэрыяльную, за парады, як палепшыць канал, за рэальную тэхнічную дапамогу. Дзякую. Цяпер я проста не маю права спыняцца. Толькі наперад. Вы ўжо ацанілі новую застаўку? Мы ўпэўнена рухаемся ў бок паляпшэння. Сёння вы ў гэтым пераканаецеся. Мы працягваем. Войска Вялікага княства Літоўскага. Знаёмая схемка? Гэта мінулым разам мы з вамі паўдзельнічалі ў сапраўдным марафоне войнаў, паходаў і бітваў, якія пракаціліся па нашай зямлі або за яе межамі з удзелам войска ВКЛ у перыяд паміж сярэдзінамі 13 і 16 стагоддзяў. Ад мінулай нашай размовы ўжо прайшло дастаткова многа часу, таму не будзе лішнім нагадаць некаторыя высновы, зробленыя намі раней. У войску ВКЛ значную частку ваяроў складалі нашы продкі. Сучаснай мовай беларусы. Але мы таксама не забываем, што ВКЛ было шматнацыянальнай дзяржавай, і вайсковыя трыумфы, як, дарэчы, і паражэнні, разам з беларусамі-літвінамі дзялілі і продкі сучасных літоўцаў, жамойты, і русіны, тыя, што ўкраінцы, і татары, і іншыя народы, прадстаўнікі якіх пражывалі на гэтай зямлі. Гісторыя ВКЛ належыць не толькі нам, але і сучаснай Літоўскай рэспубліцы. Гэта краіна нават назву ўзяла сабе тую самую, гістарычную. І ў краіне таксама. Успомнім бітвы на сініх водах, пад Альшаніцай, пад Хоцінам. Гэта ўсё тэрыторыя ўкраіны. А ў складзе войска ВКЛ у гэтых бітвах украінцы мелі вялікае прадстаўніцтва. Нават найвышэйшы гетман Канстанцін Іванович Астрожскі шануецца украінцамі як нацыянальны герой. То і цудоўна. Мы не збіраемся тут нічога дзяліць. Гэта агульная наша гісторыя. Гэта агульныя нашы героі. Вазьміце Тадеуша Касцюшку, напрыклад. Ён і нацыянальны герой ЗША, і Польшчы, і Беларусі. Гэта класна. Сёння мы працягнем абмяркоўваць першы перыяд ВКЛ. Той самы, што чырвоным колерам унізе карцінкі ад сярэдзіны 14 стагоддзя да 1569 года. Вось таму хачу папярэдзіць найбольш нецярплівых пра крылатых гусараў, лісоўчыкаў, гэта тых, што першы беларускі спецназ, будзем апавядаць, разглядаючы другую частку гісторыі ВКЛ, а гэта ўжо пасля Люблінскай уніі. Асноўнае пытанне на сёння – сістэма камплектавання войска ВКЛ. Станаўленне ваеннай арганізацыі ВКЛ адбывалася ў некалькі этапаў. Першапачаткова войска Вялікага княства Літоўскага складалася з вайсковых фарміраванняў усіх зямель дзяржавы. Войска складалася з дружыны, усеагульнага народнага апалчэння, якое называлася пагоняй, і наймітаў. Дружына, з'яўляючыся своеасаблівымі сіламі хуткага рэагавання, выконвала функцыі княжацкай гвардыі і служыла для падтрымання парадку ў дзяржаве. З часам прафесійныя дружыннікі, на латыні ў дакументах тых часоў іх называлі армігері, што літаральна азначала збраяносец. Дык вось, дружыннікі аформіліся ў саслоўе рыцарства
якое ў 15-16 стагоддзях стала асноўнай ваеннай сілай ВКЛ. Вы пачулі? Рыцарства! Беларускае рыцарства! Ну, гучыць неяк не зусім звыкла, але гэта так. Беларусы былі і рыцарамі таксама. Яны мелі правы і абавязкі, мусілі клапаціцца пра ўласнае ўзбраенне, мелі права выехаць у іншую дзяржаву дзеля прымнажэння славы. Рыцарскі кодэкс патрабаваў падтрымліваць царкву, бараніць слабых, шанаваць жанчыну, дэманстраваць асабістую мужнасць, а таксама дбаць пра адукацыю і навуку. Правілы не дазвалялі забіваць праціўніка ззаду. Пячатка ганьбы клалася на таго, хто ў двубоі конны забіў пешага або ўзброены бяззбройнага. Галоўнымі рытуаламі былі цырымонія рыцарскага пасвячэння і турніры. Ну, зразумела, што часцей за ўсё гэтыя мерапрыемствы праходзілі ў Вільні. Напрыклад, у 1547 годзе у сталіцу Вялікага княства Літоўскага на адзін з вялікіх рыцарскіх турніраў з'ехаліся арыстакраты з 10 краінаў. Прыстойны турнір атрымаўся. Па сучасных мерках чэмпіянат Еўропы не менш. Больш падрабязна пра турнірныя традыцыі ў ВКЛ я вам раскажу наступным разам. Дамовіліся? Дарэчы, рыхтуючы гэты запіс, успомніў, што ў 2015-16 годах у Беларусі выходзіў нават часопіс пад назвай «Армігер». Быў прысвечаны беларускай ваеннай геральдыцы і сімволіцы. Для геральдыцы гэта слова «армігер» азначае асобу, якая мае права карыстацца ўласным гербам. Ну а хто, як не рыцар, можа валодаць гербам? На жаль, пакуль выхад выдання прыпынены. Але не губляю надзеі, што Віктор Александрович Ляхар, галоўны рэдактар «Армігера», яшчэ паспрабуе зайсці ў гэту раку другі раз. Гэта вельмі патрэбна для Беларусі. Так, працягваем абмяркоўваць сістэму камплектавання. Самую значную частку ўзброеных сілаў на той час складала усеагульнае народнае апалчэнне, вядомае пад назвай пагоня. Вось тут, як кажуць, падрабязней. Многія ведаюць пра пагоню выключна як пра герб ВКЛ. Пра герб пазней. У той час пагоняй называлі форму вайсковай мабілізацыі, якая выкарыстоўвалася як мінімум да канца 14 стагоддзя. Аб гэтым сведчыць прывілей Ягайлы, падпісаны 20 лютага 1387 года ў Вільні. Тут нічога не трэба дадумваць. Усё зафіксавана дакументальна. Пагоня – гэта усеагульнае народнае апалчэнне. Удзел у пагоні лічыўся абавязкам кожнага мужчыны, які мог трымаць зброю ў руках. Аднак гэтая павіннасць мела вузка акрэсленыя функцыі. Пераслед. Пераслед уцякаючага ворага. Пагоня была своеасаблівай формай арганізацыі мірнага насельніцтва, закліканага да падтрымання ваенных фарміраванняў на этапе, калі разгром ворага быў у асноўным завершаны, альбо, па меншай меры, было спынена яго прасоўванне ў глыб тэрыторыі. У іншых выпадках, напрыклад, пры баявых дзеяннях на непрыяцельскіх землях альбо мабілізацыі ў маштабах усёй дзяржавы, падобная форма арганізацыі вайсковых сілаў, напэўна, калі і ўжывалася, то не ў такіх значных маштабах. Гарматнае мяса нам не было патрэбна. Акрамя пераследу ўжо разгромленага праціўніка, апалчэнцы, якія прымалі ўдзел у пагоні, маглі выконваць і іншыя функцыі. Ахова абозу, правядзенне інжынерных работ, наладжванне перапраў, пракладка дарог і гэтак далей. І яшчэ адзін вельмі важны факт. Прывілей Ягайлы, той, што 1387 года, быў напісаны на лацінскай мове, але слова «пагоня» было пададзена без перакладу у транскрыпцыі «пагоня», «вояк».
З часам на змену пагоне прыходзіць новая форма вайсковай мабілізацыі – феадальнае апалчэнне, вядомае нам пад назвай паспалітае рушэнне. Паспалітае рушэнне. Па-першае, давайте разбярэмся з тэрміналогіяй. Што гэта? Гучыць неяк па-польску. Мо не наша? Супакойцеся. Перад вамі надпіс на старабеларускай мове. Гэтыя словы былі папулярныя ў той час, і нават у першай чвэрці 20-го стагоддзя прысутнічалі ў слоўніках беларускай мовы. Возьмем, напрыклад, беларуска-расійскі слоўнік Байкова-Некрашевіча, выдадзены ў 1926 годзе, выбачайце. Беларускае слово «паспаліты» перакладаецца на рускую мову як «общенародный», а рушэнне – гэта движение, паход. Калі перакласці на больш сучасную беларускую мову, то атрымліваецца агульнанародны рух. Што сабой уяўляў гэты агульнанародны рух? Гэта было шляхецкае апалчэнне. Ахоплівала ўсіх, хто валодаў зямлёй. Багацейшыя з'яўляліся на службу з цяжкім узбраеннем, на конях і ў суправаджэнні світы. Кожны шляхціч выстаўляў узброеных і навучаных ваяроў. Іх колькасць вызначалася велічынёй зямельных уладанняў. Бараніць краіну выпраўляўся адзін ваяр ад 8 гэтак званых службаў, а служба была роўная 2 сялянскім гаспадаркам. Дробны шляхціч, які не меў сялянаў, ішоў у войска толькі сам. І такіх было вельмі шмат. З іх звычайна камплектавалі лёгкую конніцу. Усе яны складалі харугвы па ваяводствам. Больш знатныя і багатыя магнаты рыхтавалі свае ўласныя харугвы. Пэўную колькасць апалчэнцаў вылучалі жыхары гарадоў. А якім чынам збіралі паспалітае рушэнне? У час небяспекі для краіны вальны сойм прымаў пастанову пра пачатак ваенных дзеянняў і скліканне паспалітага рушэння. Па ўсіх паветах рассылаліся ганцы з загадамі-універсаламі, дзе паведамлялася пра месца і час збору. Пэўную спецыфіку войску ВКЛ надавалі татары, якіх у свой час запрасіў Вітаўт Вялікі. На схеме я іх вырашыў пазначыць асобна, але гісторыкі звычайна далучаюць гэту катэгорыю да паспалітага рушэння. Падчас бою татары дзейнічалі пераважна разамкнутым строем, лавай. Гэта зводзіла да мінімуму ударную моц татарскай конніцы, затое павялічыла яе манеўранасць, што давала магчымасць страляць з лука. Напрыклад, у час Грунвальдскай бітвы ў складзе войска ВКЛ змагаліся татарскія палкі хана Джалаладдзіна. У далейшым татарскія вершнікі аказалі немалы ўплыў на фарміраванне ў дзяржаве аднаго з родаў войска – казакоў. Пра гэта ў наступных размовах. Дадам невялікую рэмарку пра нашых татараў. Менавіта нашых, беларускіх. Таксама раней іх называлі ліпкамі або літоўскімі татарамі. Татары пасяліліся на землях Беларусі ў канцы 14 стагоддзя. Гэта былі прыхільнікі хана Тахтамыша, якія мусілі шукаць тут прытулку, уцякаючы з Залатой Арды пасля паражэння ў міжусобнай барацьбе. Іх колькасць павялічвалася ў выніку натуральнага прыросту за кошт іміграцыі з Паволжа і Крыма. Яны захавалі сваю рэлігію, будавалі мячэты, займаліся рамёствам, садоўніцтвам, ваявалі за сваю новую айчыну. З цягам часу перайшлі на беларускую мову. Толькі малітвы засталіся на арабскай і чагатайскай, усходнетюркскай мовах. Але што цікава, захаваліся рукапісныя кнігі аль-кітабы, напісаныя арабскім пісьмом. І напісаныя на якой мовай? На беларускай, гутарковай. І гэтыя кнігі зараз з'яўляюцца унікальнымі помнікамі старадаўняй беларускай мовы. Бо арабскае пісьмо беларускіх татараў адрозна ад кірыліцы і лацінкі выдатна перадае асаблівасці яе гучання.
Многія нашы татары гэта гонар і ваеннай гісторыі беларускага народа. Ну вось толькі некалькі прозвішчаў. Загугліце военачальнікаў і ваенных дзеячаў Беларусі, і вы ўсё зразумееце. Радкевіч, Якубоўскі, Канапацкі, Сулькевіч, Юзафовіч. Ды што там прозвішчы? Вы проста паглядзіце, як выглядае іх этнічны сцяг. Найміты. Паветы і ваяводствы, акрамя паспалітага рушэння, утрымлівалі таксама атрады наёмнага войска. У адрозненне ад заходняй Еўропы, дзе найміты складалі да 80%, у ВКЛ яны спачатку прадстаўлялі не больш за 30-40% ад агульнай колькасці арміі. Зразумела, што тут многае, калі не ўсё, залежала ад фінансавых магчымасцяў. Найміт бясплатна за чужую айчыну змагацца не будзе. Вось знайшоў такую цікавую інфармацыю. У 1579 годзе, у перыяд чарговай вайны, на ўтрыманне 10-тысячнай наёмнай арміі у Вялікім княстве Літоўскім было асігнавана 155 000 злотых. Дык вось, 90% ад гэтай сумы выплацілі 17 гарадоў Беларусі у сучасным нашым разуменні. Паступова роля наёмнага войска павялічвалася. Да канца 16 стагоддзя наёмнае войска становіцца вырашальнай сілай у войску ВКЛ. Першапачаткова прафесійных салдат набіралі за мяжой у Польшы, Венгрыі, Чэхіі, а ў далейшым ролю наймітаў паспяхова пачалі выконваць і ўраджэнцы Вялікага княства Літоўскага. Напэўна, гэта было танней. Мабілізацыйныя рэсурсы, згодна перапісаў войска ВКЛ сярэдзіны 16 стагоддзя, дазвалялі мець да 70 000 чалавек. Але гэта толькі магчымасці. Сабраць рэальна войска такой колькасці на той час было малаверагодным. Дарэчы, многіх з вас зацікавіў перапіс, а больш правільна будзе казаць попіс войска ВКЛ 1528 года, пра які я успамінаў мінулым разам. І я тады абяцаў, што вернемся да гэтай тэмы. Выконваю абяцанне. Перапісы войска праводзіліся рэгулярна. Часцей за ўсё перад ваеннымі падзеямі, але да нашага часу дайшло толькі 3 перапісы. І ўсе за 16 стагоддзе. І ўсе ў рознай ступені захаванасці. Гэта 1528, 1565 і 1567 гады. Напрыклад, у попісе войска 1528 года было ўлічана 19 842 вершнікі. Ну, а да нас дайшла толькі палова іх імёнаў і прозвішчаў. Перапісы праводзіліся ў час збору шляхты на вайну. Шляхта збіралася ў войска па павятовых харугвах пад кіраўніцтвам маршалкаў, а ў цэнтральных паветах ваяводстваў пад кіраўніцтвам кашталянаў. З гаспадарскага скарбу кожнай харугве выдаваўся уласны сцяг. Называўся харугвай. Захавалася цікавая інфармацыя пра перапіс войска ВКЛ 1567 года. Вядома, што ён адбыўся па рашэнні гарадзенскага сойма, які вызначыў парадак паспалітага рушэння і склікання ў войска шляхты, а вялікі князь некалькімі лістамі да шляхты загадаў, вось зачытаю даслоўна, «Домолодзечна днём і ноччу, яко на гвалт паспешаючыся, сабрацца для працягу вайны». Перапіс быў праведзены каля мястэчка Краснае сяло. Цяпер гэта вёска. Краснае, Маладзечынскага раёна. Паводле яго было зафіксавана 27 776 вершнікаў. Шляхта, каб запісацца, ехала ў вызначанае месца на працягу некалькіх месяцаў, з лета да зімы.
Пазней у 1613 годзе было заканадаўча устаноўлена, што попіс не павінен працягвацца больш як 4 дні, а нез'яўленне на яго каралася штрафам 200 коп грошай. У пачатку нашай размовы мы закранулі тэрмін «пагоня» і даведаліся, што гэта слова мае вельмі і вельмі глыбокі сэнс. У нечым нават перадае нацыянальны код беларуса. Нам чужога не трэба, але калі прыйдзе да нас са злом, атрымайце тут па поўнай і гнаць будзем вас паганай мятлой да самай мяжы, а то і далей. І рабіць гэта будуць не толькі прафесійныя ваяры, але і звычайныя мужыкі, якія часова заменяць свае прылады працы на зброю. Прыгожа гучыць. Але так і ёсць. Будзем ганарыцца такім вось нацыянальным нашым наратывам. Непасрэдна за самім гербам назва «пагоня» замацавалася толькі ў канцы 15 стагоддзя. І гэта было звязана з пераасэнсаваннем гербавай выявы. Пад уплывам вядомай у ВКЛ ваеннай павіннасці пагоні, вы ўжо пра гэта пачулі, выява вершніка стала разумецца як сімвал абаронцы айчыны. У сувязі з гэтым аўтары беларуска-літоўскіх летапісаў 16-17 стагоддзяў імкнуліся даказаць яшчэ большую старажытнасць герба і растлумачыць сэнс гербавай выявы і назвы. І зразумела, што нешта патрыятычнае дабавілі ад сябе. Як іначай. Усе так рабілі і робяць. Пакажыце мне краіну, дзе гісторыкі яе усяляк гнабяць гісторыю сваёй айчыны і выцягваюць толькі адныя шкілецікі з гістарычных шафаў. Але гэта ніякім чынам не прыглушае значнасць нашага герба. Дзяржаўны статус герба «пагоня» быў пацверджаны і статутам ВКЛ. Герб. Зноў накочваюцца ўласныя ўспаміны. Пачатак 90-х. Успамінаю свой родны 356-й мотастралковы полк і яго начальніка штаба, які валодаў сапраўдным скарбам у выглядзе палкавой гербавай пячаткі. А герб там быў яшчэ той самы, наш, са старажытнай пагоняй. Але што той герб таму палкоўніку? Асабліва, калі гісторыі не ведаеш. А ён яшчэ і не мясцовым быў. І неяк я пачуў, як ён абразліва называў гэту палкавую пячатку канём. Вось проста. Канём. Нават вершніка на ім не заўважаў. А яшчэ прысягу прымаў. Пад гэтым самым. Канём. Цяпер інфармацыі больш, чым хапае, толькі не лянуйся. Чытай, глядзі, слухай. А тады, на пачатку 90-х, было складаней. Таму і выстаўлялі такія афіцэры сваю неадукаванасць на паказ без сораму і сумлення. Герб «пагоня». У 2018 годзе я даў інтэрв'ю журналісту «Радыё Свабода», дзе адно з пытанняў да мяне прагучала надзіва простае. Ці мае старажытны герб «пагоня» вайсковы чыннік? Ведаеце, я нават неяк і не задумваўся раней. Вось герб, старажытны, прыгожы, з шыкоўнай гісторыяй. Але ж ён сапраўды мае вялікую ваенную падаплёку. Гэта як ваенная дактрына дзяржавы ў адным малюнку. Нават не трэба пераводзіць стосы папер, каб растлумачыць, як і якім чынам грамадзяне мусяць бараніць свой родны край. Гісторыя герба «пагоня» не такая ўжо і простая, як здаецца на першы погляд. І выявы розныя, і версій розных хапае. Сучасныя літоўцы свой дзяржаўны герб «пагоня» не называюць. Ён у іх «віцязь». І тут таксама ёсць свае тлумачэнні. Я ўжо бачу яшчэ адну тэму для сваёй рубрыкі «Меркаванні і цікавосткі». Будзе час, пагамонім. А цяпер вяртаемся да нашай тэмы. Войска ВКЛ. Здаецца, усё, што запланаваў, вам распавёў. Засталося прапанаваць вам наведаць якую цікавую мясціну, звязаную з сённяшняй размовай. Дзеля інтрыгі вытрымліваю невялікую паўзу,
Показываю вам на экране ключевое слово. Здогадаліся? Правильно, кіруемся ў рыцарскі клуб. У Беларусі іх некалькі, кожны са сваёй гісторыяй і спецыфікай, але раю вам звярнуць увагу на ваенна-гістарычны клуб «Секерш». Яго база знаходзіцца ў Мінску на Прытыцкага, 16. Калі хочаце адчуць на сабе, што значыць кодэкс гонару рыцара Вялікага княства, вам туды. Рэкамендую. А гэта фотаздымкі рыцараў ВКЛ з таго самага клуба і той самай эпохі, пра якую я вам сёння апавядаў. Каго зацікавіла, каардынаты перад вамі. Цяпер пра кнігі, якія я хачу вам парэкамендаваць, але спачатку пра іх аўтара. Юрый Мікалаевіч Бохан. Некаторыя свае кнігі ён падпісваў проста «Юрась Бохан». Беларускі гісторык і археолог, доктар гістарычных навук, дацэнт, аўтар навуковых прац па ваеннай гісторыі ВКЛ. Тэма яго доктарскай дысертацыі была «Узбраенне і структура войска Вялікага княства Літоўскага ў другой палове 14-го, канца 16-го стагоддзяў». На жаль, рана пайшоў з жыцця. Мой аднагодак, старэйшы на 2 гады, не сустракаліся, але дыхалі адным паветрам. Гэта кніга, напэўна, самая грунтоўная, ўсё ж тэма яго доктарскай, выйшла ў 2008 годзе ў Мінску. Пісаў ён і пра наёмнікаў. Сёння вы пра іх пачулі, і яго малюнкі рэканструкцыі убачылі, тыя, што чорна-белыя. Разлічана не толькі на прафесійных гісторыкаў, але і на ўсіх, каму цікавая ваенная гісторыя нашай айчыны. У першым томе энцыклапедыі Вялікае княства Літоўскае артыкул «Войска» падрыхтаваны таксама гэтым гісторыкам. З іншымі кнігамі Юрыя Бохана я вас яшчэ абавязкова пазнаёмлю, калі будзе размова-лекцыя, прысвечаная зброі ВКЛ. Тут без вывучэння яго прац аніяк. Ну вось, паважаныя сябры, і прыйшоў час развітвацца. Сёння мы паспелі разгледзець толькі адно пытанне – сістэма камплектавання войска ВКЛ. Але бачыце, колькі адначасна з гэтым прагучала дадатковай інфармацыі. Беларускае рыцарства, армігеры аддалі пашану нашчадкам нашых татараў, якія з'яўляюцца неад'емнай часткай беларускага народу. Даведаліся, адкуль узялася і што азначае наша старажытная пагоня, якую не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Наступным разам пагаворым пра структуру войска ВКЛ, віды ўзброеных сіл Вялікага княства і вярхоўнае камандаванне, пра турнірныя традыцыі, вайсковых музыкаў і шмат пра што іншае. Яшчэ раз дзякую за ўвагу, за цікаўнасць да праекта, за шалёную падтрымку. Падпісвайцеся на мой канал, прапаноўвайце гэта зрабіць сваім сябрам і знаёмым. Асабліва добра, калі гэта будуць беларускія вайскоўцы. Пішыце каментарый, стаўце падабайкі. З вамі быў Віталь Чырвінскі. Дзякую за ўвагу, гонар маю, да новых сустрэч!